Часцей за ўсё так бывае, што калі мы гаворым пра нейкую гульню, дык добра хоць палова з нас ведае яе распрацоўшчыка. Назва канторы можа некалькі разам з выдаўцом хуценька прамільгнуць на заставачным экране перад пачаткам, і на гэтым знаёмства з людзьмі, якія ўкладалі ў яе свае сілы, заканчваецца. Другія выпадкі, калі распрацоўшчык чымсьці ў свой час запомніўся ці стварыў нейкі вядомы праект, тады яго імя нават могуць выкарыстоўваць у рэкламных мэтах з прыстаўкай ад стваральніка праекта N. Ну і рэдкія выпадкі фірмы-кампаніі, што будавалі сваё імя дзесяцігоддзямі, і іх лагатыпы зараз з'яўляюцца гарантыяй ці якасці, ці сквапнасці. У каго як. Але зусім нячаста сярод гэтых гучных назваў і зусім асобна стаяць канкрэтныя людзі, прозвішчы якіх ведаюць не толькі апантаныя геймеры ці фанаты. Шмат хто з нас ведае той жа CD Projekt, якая зарабіла і трэцяга Ведзьмара, і Кіберпанк 2077, але наўрад ці чвэрць з нас назаве хоць аднаго адтуль распрацоўшчыка. І справа не ў тым, што там няма цудоўных ці таленавітых людзей, іх там шмат, і яны працуюць супольна, разам ствараючы шыкоўныя праекты. А ёсць распрацоўшчыкі, вакол якіх і будуецца ўся праца. Лакаматывы, ідэйныя рухавікі і генератары энергіі, якую чэрпаюць усе навокал. Такія людзі часта, дарэчы, ствараюць інды-праект, але каб зрабіцца сусветнай знакамітасцю, пазітыўным мемам, уладальнікам уласнай фірмы з сваім жа прозвішчам у назве і сотні чалавек пад кіраўніцтвам адзінкі. Калі ў прынцыпе не адзін. Спачатку я хацеў проста прайсці і зрабіць агляд на Death Stranding, да якой ішоў доўгі час, але па праходжанні зразумеў, што відэа павінна быць зусім іншым. Гэта якраз той выпадак, калі гульню немагчыма агледзець без важнай пераменнай у гэтай вялікай формуле, без разумення яе творцы. Знаёмцеся, калі вы сапраўды дагэтуль не зразумелі, пра каго ідзе гаворка, ці не чулі хоць раз гэта імя. Хідеа Кадзіма, ну ці Каджыма. Японскі геймдызайнер, сцэнарыст, акцёр, як я люблю казаць, ці жнец і на дудзе грэц. Гэты чалавек сапраўды за доўгія гады ў распрацоўцы гульняў ад амаль што, можа, і не світанку індустрыі, але ж за дзясятак гадоў да росквіту ў нулявых паспеў шмат што парабіць, і ў кожным сваім праекце, да якога ён мае поўнае, ці хоць частковае дачыненне, намагаецца ўдзельнічаць ва ўсіх фазах праекта. Ад ідэі, напісання сцэнарыя да любімага ім мантажу трэйлераў, якія, як сапраўдны прыхільнік кіно, робяць з усёй аддачай. Анонсы гульняў па 9 хвілін ніхто з мне вядомых болей не робіць. Схільнасць да ўключэння ў гульню доўгіх кінападобных катсцэн праявілася ў Хідео ў яго першых працах. Той жа Снэчер 1988 года візуальнай навелы ў сеттынгу кіберпанку. Дарэчы, адна з першых у свеце нараўне з Нерамансарам, квест з кучай відэа і дыалогаў. Там ужо былі першыя проблескі кадзімаўшчыны, бо ў адрозненні ад звычайнага закліквання мышкай усяго на экране у героя быў выбар, што канкрэтна рабіць. Гаварыць ці дзейнічаць, перасунуць прадмет ці яшчэ што. Персанаж мог зламаць чацвёртую сцяну і звяртацца да геймера, што таксама будзе часта сустракацца ў будучых творах у розных формах. І Снэчер стаў той пляцоўкай, дзе Кадзіма ўпершыню разгарнуў свае здольнасці як сцэнарыста і навеліста. Першы Metal Gear, спадзяюся, паважаная публіка, можа, і не гуляла ў якую ж часта, але ж чула пра знакамітую серыю. Яна выйшла на год раней за Снэчер у 87-м і спачатку распрацоўвалася Канамі, дзе з пераменным поспехам працаваў Хідеа. Распрацоўвалася як чарговы бегай-страляй-баявік. Але праз упартасць Кадзімы канцэпцыя гульні пераўтварылася ў адзін з першых стэлсаў. Праўда, там яшчэ быў нюанс у кансолях, якія проста не вытрымлівалі вялікай колькасці персанажаў на экране. Іншыя кажуць, што Хідео быў пачынальнікам гэтага жанру, але ён зрабіў стэлс такім, які ён ёсць цяпер, а лаўры першапраходчыка ў таемных забойствах належаць не Кадзіме. І ён дадаваў такія рэчы, што зараз нам падаюцца відавочнымі, але ж напрыканцы 80-х выглядалі як нешта дзіўнае. Мы маглі скарыстацца глушыцелем, ворагі хадзілі па розных маршрутах, маглі засынаць ці ўвогуле пайсці па сваіх справах, калі нічога не адбывалася і герой спакойна ішоў далей. Гэты пільнуючы і няспешны геймплей
геймплей перакачуе потым і ў наступныя часткі серыі. А як вам дым ад цыгарэт, што робіць заўважным інфрачырвоныя расцяжкі? Гэта было чартоўскі інавацыйна. І далей з кожнай часткай толькі дасканаліў з'яўляліся такія простыя, падаецца, але рэвалюцыйныя механікі, як прысядання ды поўзання, а ворагі навучыліся варочаць галавой. Кадзіма насычаў гульні дробнымі геймплейнымі рашэннямі і навінкамі, нібыта змяшчаючы фокус з гісторыі на яе пражывання. Для яго робіцца важней паглыбіць геймераў у тое, што адбываецца, надаць жыцця, а не умоўнасць існавання персанажа. Каб калі Snake у Metal Gear 2, якая таксама яшчэ была невядома на заходнім рынку, доўга паплаваўшы ў халоднай вадзе, а пасля у цёмных калідорах варожых баз, схаваўшыся за чарговай скрыняй, выдаў сябе раптоўным шмыганнем носа. Ці ахоўнікі маглі адсачыць Snake па слядах на снезе ў трэцяй частцы, чаго і зараз не знайсці ў гульнях. Такая прага да ўражвання рэчаіснасцю амаль што чырвоная лінія ў працах майстра. Частка за часткай выходзілі Metal Gear і рабілі Кадзіму ўсё больш папулярным і вядомым. Нечаканыя сюжэтныя хады, геймплейныя дзівацтвы, тыпу ядзенне змей, каб выжыць у джунглях, перавязванне кожнай раны і выкалупванне з іх куль нажом, а таксама змаганне з ворагамі, якія кіруюць пчоламі. Да вядомай на захадзе чацвёртай часткі ці шостай агулам Кадзіма пачаў разганяцца. Ён наздымаў 10 гадзін кат-сцэн для гульні, засунуў у яе шмат жартаў, адсылак і, зразумела, геймплейнасцяў. Каб паспрабаваць зразумець Хідеа, можна узгадаць Бактай, The Sun is in your hand. Гульню, якую выпусцілі ў 2003 годзе для Game Boy Advance. Змаганне галоўнага героя за вартаванне чалавецтва ад нежыці як бы нічога новага, але ў картридж гульні быў усталяваны фотасэнсар. І з дапамогай сонечнага дзённага святла геймер мог зарадзіць свой сонечны меч. Вы яшчэ пазначалі своечасавы пояс, і ў залежнасці ад яго ворагі рабіліся ці мацней уночы, ну ці слабей. Гэта не проста выбрык распрацоўшчыка, а намаганне генія пашырыць межы гульні, зарабіць гульца абавязковай часткай паведамлення і працэса і літаральна спроба выгнаць клятых гікаў на двор, каб дом не сядзелі цэлымі днямі. Таксама выйсці за межы прапанаваных вашымі прыладамі каардынат, пашырыць разуменне гульні па філасофіі Хідеа, як і некаторых вядомых псіхолагаў і навукоўцаў па даследаванні грамадскасці. На іх думку, чалавек у прынцыпе ўсё жыццё гуляе ў гульню ў шырокім сэнсе, прымяраючы ролю бацькі ці працаўніка, ці грамадзяніна, ці суседа, сястры і так далей. І гульня неад'емная частка нашага культурнага развіцця і ў прынцыпе існавання. Другая філасофская думка Кадзімы расце з японскай культуры, дзе ў пасляваенны час склалася моцная ўзаемадапамога на фоне голаду і цяжкага жыццёвага становішча. Але пра гэта крыху пазней у наступнай главе. Кадзіма Продакшн – кампанія, якая вырасла з аддзялення ў Канамі і пасля сваркі Хідеа з кіраўнікамі ў 15-м годзе зарабілася прыватнай кадзімаўскай фірмай па распрацоўцы. Да гэтага Хідеа нават паспеў запусціць рукі ў Silent Hill, пачаўшы распрацоўку новага праекта, выпусціў знакаміты кароткі хорар «Піці» з закальцаваным геймплеем, але босы пасля разладаў закрылі тую гульню. Першым і пакуль што адзіным праектам гэтага кангламерату таленавітых і апантаных распрацоўшчыкаў, што аб'яднаны вакол свайго гуру Каджима Продакшн, стала гульня, якая яшчэ да старту продажу гучала амаль што сапраўды з кожнага прасу. Пра яе ведалі па-за межамі утульных гульнявых суполак, нават мая кахана нешта чула пра гульню з Норманам Рыдусам і нейкім дзіця. Акрамя яго яшчэ Мац Мікельсон, Гільермо Дель Торо і іншыя максімальны зорны калектыў для здымак гульні, па-іншаму і не скажаш. Тое, каб персанажаў гралі выключна сапраўдныя людзі, што удзельнічаюць у гульнях з ужо агучанай раней у відэафіласофскай ідэі, прынцыпіальна для Кадзімы. Ды і прывязацца да героя з ужо вядомай знешнасцю ці імем лягчэй, чым проста да набора пікселяў. Death Stranding 2019 года ці выйсце смерці, а таксама прыгоды кур'ера службы дастаўкі, ну ці чарговы праект генія ці нейкая вельмі душная бадзялка. Водгукі на праект сапраўды разнастайныя, і я прайшоўшы яе, магу сказаць, разумею чаму, але па чарзе. Недалёкая будучыня нашай планеты пасля вялікага катаклізму.
У адначасе адбываецца так званае выйсце смерці, і жахлівыя істоты з таго свету раптоўна прасочваюцца ў наш. Калі такое мярзоце, якое проста так не ўбачыць, захопіць чалавека, чакайце выбух, што можа зруйнаваць гарады, і гэта і адбываецца, і ад Злучаных Штатаў Амерыкі застаецца толькі пару апорных пунктаў з кучай выжыўшых, што пахаваліся па бункерах і паміж якімі і бегаюць кур'еры ды носяць патрэбныя для выжывання рэчы. У іншых з іх ёсць BB, адна з першых уражваючых да каранёў валасоў штуковіна. Гэта жывое дзіця, якое неяк духоўна прывязана да памерлай, але закансерваванай маці, якая называецца нехітра, некрамаці, і гучыць гэта даволі крыпова. Праз гэты паўпамерлы стан дзіця можа адчуваць істот з таго свету і дапамагае кур'ерам пазбягаць сустрэч з імі. За плячом героя вісіць падлучаны да дзіця адрадак, ці адрадэк, сканер мясцовасці. І вось вам цікавы факт, назва адсылае да твораў Кафкі, дзе згадваецца міфічная істота адрадак, што выглядае вельмі дзіўна, як зорка на палачцы, аблытаная разнакаляровымі ніткамі. І толькі ведаючы такую падрабязнасць, можна зразумець, што тут увогуле робіць гэта сіняя штуковіна, і якое яно мае дачыненне да гэтых дзяўчын. І падобных рэчаў тут шмат закладзена Кадзімы, прычым відавочна далёка не для агульнага разумення, а ёсць больш простыя па тыпу як адсылка на Horizon. Гераіня Элой стаіць каля аднаго з бункераў. Выкарыстоўваць напрамую, не саромячыся поп-культуру, таксама рыса Кадзімы. Кур'ер Сэм з гаворачым прозвішчам Брыджэс, то бок што амаль мост і адначасова назва арганізацыі. Прыёмны сын прэзідэнта ЗША, вось такія тут маштабы таго, што адбываюцца. Трэба дадаць, што ў яго яшчэ некалькі імён і поўныя Сэм Портер Брыджэс і Сэм Стрэнд ад прозвішча прэзідэнта. Дарэчы, большасць прозвішчаў тут такія, што характарызуюць персанажаў. Дэдман, што сабраў сябе з кавалкаў іншых людзей, тыпу стварэння Франкенштейна. Хартман з цікавай асаблівасцю працы свайго сэрца. Фрэджайл, то бок крохкая, там цікавая гульня слоў. Яна кажа: я фрэджайл, але я не фрэджайл. То бок я фрэджайл, але я не крохкая. Будуць сустракацца і іншыя імёны. Такі просты мастацкі прыём. Дык вось пасля смерці прэзідэнта, экей прыёмнай маці, гэта не суперспойлер, бо адбываецца на першай гадзіне гульні, Сэм выпраўляецца праз усю краіну пешу выратаваць сваю сястру Амелію і паралельна працягнуць так званую хіральную сетку, каб аб'яднаць у адно разрозненыя бункеры і цэнтры выжыўшых. Умоўна цягнем інтэрнэт. Я вам так скажу, што на першай гадзіне, ды і на наступных таксама ўсё зводзіцца да вядомага тэзіса. Вельмі цікава, але ні халеры не зразумела. Перад намі сапраўды сімулятар кур'ера, бо галоўны геймплей пабудаваны вакол дастаўкі грузаў з аднаго пункта ў другі. Спачатку мы іх цягаем проста на спіне і ў руках, потым знойдзем трыцыкл, паштовы грузавік, і кожнае абсталяванне зразумела мае плюсы і мінусы. Стрыжнем з'яўляецца кіраванне ў Сэма амаль што кожным членам. Грузы маюць вагу, і чым болей нагрузіць, тым складаней ісці. Герой хістае, заносіць, трэба сачыць за балансам, бо камяні, няроўнасці і ўзгоркі. Можна, заціснуўшы курок кантролера, несці ў руцэ, у левай ці правай, ці потым гэтым жа грузам заехаць па твары бандыту. Дарог ад пачатку няма зусім, схілы, стромкія горы, вадаспады ды хуткія рэкі. Усё гэта трэба пераадольваць на сваіх дваіх. З часам, дапамагаючы розным чэлам і даносячы грузы да новых мясцін, мы будзем атрымліваць і новае абсталяванне. Тыпу экзашкілета, каб больш несці, пальчаткі, каб мацней трымацца за вяроўку ці мець магчымасць учапіцца за камень, калі ляціш з чарговай гары. Боты там розныя, абаронныя пласціны. І ўсё гэта псуецца не праз час выкарыстоўвання, не, усё ж праз час, але крыху не так, як мы прывыклі. Час у гэтай гульні ёсць як звычайны, той самы, што рухаецца разам са стрэлкамі гадзіннікаў наперад, а ёсць тэмпаральны. Так адбываецца ў гэтым сусвеце, што разам з выйсцем смерці з'явіўся тэмпаральны дождж. Звычайны, што падае з неба з цёмных хмар, але кроплі яго, трапляючы на паверхню, тут жа яе састарваюць у прамым сэнсе. Чалавечая скура робіцца як у старыка, за пару секунд расліна праходзіць усе стадыі ад з'яўлення лісточка да завядання.
Калі прычынай гэтай з'явы ёсць свет памерлых, дык лагічна, што дождж гэты накіраваны паскорыць ваш пераход на той бок. Метал, той самы, з якога зроблены ўсе вашы прылады, кантэйнеры для грузаў, зброя і пабудовы. Усё псуецца і даволі хутка. Гэта ўплывае на геймплей, так што нішто не вечна пад дажджом і трапляць пад яго, хоць і не смяротна імгненна, але шкодзіць вашаму рыштунку. А дзе дождж, хутчэй за ўсё і стварэнні, пра што вас папярэдзіць малы Бібі. З імі на першых парах, канешне, складана, асабліва пакуль на руках няма нармальнай зброі. Трэба хадзіць на карачках, затрымліваць дыханне, ды сачыць, каб малы на вашых грудях моцна не палохаўся. Яго можна нават люляць, каб супакоіўся. Тут і пісталеты, вінтоўкі, і нават гранатамёты за ракетніцай ёсць. Гранаты для стварэнняў і супраць чалавекаў. Але ж апошніх лепей не забіваць, а вырубаць нелетальнай зброяй, бо, нагадаю, са смерцю тут свае прыколы, і такое цела можа здэтанаваць на пару дзесяткаў квадратных кіламетраў праз усё тых жа духаў з таго боку. Забіў, нясі і адказнасць, і акрамя грузаў яшчэ і цела ў крэматорыі, так што акрамя баявой вінтоўкі трэба прыхапіць і з рэзінавымі кулямі. Ці можна паспрабаваць прабрацца ў лагер мулаў, так тут завуцца мясцовыя бандыты, што крадуць грузы, праз знакаміты плейстейшнаўскі стэлс па высокай траве. А потым яшчэ і вяровачкай прыдушыць, як які хітман. Не салодкія часы для кур'ераў. Напрыканцы першай часткі відэа я гаварыў пра другую філасофскую ідэю Кадзімы, што бярэ пачатак з культурных асаблівасцяў пасляваеннай Японіі. І ў Death Stranding яна разгарнулася. Калі ў той жа Бактайдзе майстар раю выходзіць на двор пад сонечнае святло, каб зараджалася зброя, рабілася мацней, тут Хідэа пайшоў далей. Ён стварыў гульню, у якой вы, нават гуляючы адзін, робіцеся часткай супольнасці, ні разу не ўбачыўшы іншых. Невялічкі генератар, які вы ўзвялі недзе глыбока ў гарах, каб падзарадзіць, сеўшы па дарозе як за шкілет, можа з'явіцца ў хлопца з Бразіліі, каб дапамагчы яму ў складаны час. Ці ідучы ўздоўж вялікай ракі з грузам, што нельга мачыць, шукаючы вузкае месца, убачыць перакінутую нейкім добрым чалавекам з невядомай краіны, невядома калі, лесвіцу і па ёй перасекчы бурлівы поток і ўляпіць ад усёй душы яму лайк. Лайкі – гэта мясцовая валюта, як бы дзіўна не выглядала. Лайкі, то бок адабрэнне, вам выдаюць за вашу працу, вы будзеце атрымліваць падабайкі ад невядомых людзей, што скарысталіся збудаванымі вамі дарогамі, драбінай ці вяроўкай у гарах. Можна пакінуць непатрэбную зброю ці нешта карысна іншым у супольных сховішчах і ўзяць сабе, калі трэба. Ведаеце гэтыя слоікі з манетамі ў розных крамах ці кавярнях, дзе напісана «Ёсць лішнія падкі, не хапае, вазьмі». Ніхто не забараняе вам забіраць усё, што ляжыць у гэтых сховішчах і нічога не аддаваць замест. Як у жыцці, усе мы розныя, і калі нехта ўвесь час толькі і забірае, гэта не прычына рабіць так жа ці не пакідаць тым, каму сапраўды трэба. Гэта падобна на той жа онлайн у Dark Souls, дзе можна было пакідаць іншым гульцам абмежаваную колькасць толькі паведамленняў, тыпу наперадзе босс ці сігані ўніз. Тут таксама ёсць знакі ад геймераў, што пачынаецца зона стварэнняў ці паказваецца кірунак таемнай горнай сцяжынкі. Менавіта стварэнне сувязяў з іншымі, дапамагаць людзям, не ведаючы нават іх імёны, палітычныя погляды, расы і фінансавыя магчымасці. І кожны з іх таксама выключна па сваёй волі падзеліцца з вамі сваім лайкам, калі скарыстаецца вашым генератарам. І, канешне, калі палічыць патрэбным, бо гэта выключна добраахвотна. Я сам не раз бываў у такіх сітуацыях, калі недзе пасярод заснежанай гор, дзе ўжо на нізкім узроўні батарэі цягнеш груз, і тут з'яўляецца пакінуты кімсьці трыцыкл, ажно ад душы прыгаварваеш услых «Дзякуй табе, невядомы чалавек, бо я ўжо задзёўбся цягнуць». Ці пакінуць груз у мясцовым паштамаце, бо не даш рады дацягнуць і нехта іншы зробіць гэта за цябе. Думаю, гэта ўсё было прычынай, што я, як апантаны, пэўную частку гульні не рабіў асноўны квест, а ездзіў туды-сюды на вялікім грузавіку, возячы рэсурсы ад станцыі да станцыі, каб будаваць дарогі. Бо потым на наступны дзень заходзіш у гульню і прыходзяць дзясяткі паведамленняў, што такі-то і такі-то чалавекі скарысталіся вашай дарогай.
дапамогай. Прыемна дапамагаць, я вам скажу. Але і кінуць будаваць гэтыя дарогі я збіраўся шмат разоў, але ж зноў заводзіў грузавік і вёз кляты метал з керамікай. Чортаў геній знайшоў у мяне тую кнопачку, што прымушае рабіць шмат незразумелай працы. І карты тут будь здаровы, хадзіць трэба таксама будь здаровы, нават праехаць. Не дзесятак хвілін, каб па дарозе з аднаго боку ў другі. І я памятаю, як сам карыстаўся на пачатку шляхамі, хто нехта ставіў і наколькі гэта аблягчала жыццё. На гэтых машынах вы накатаецеся па бездарожжы і не раз успомніце добрым словам распрацоўшчыкаў у двукоссі. За месцамі максімальна драўляную фізіку, тыпу спакойна праехаць праз вялікі камень і ўторкнуцца на хуткасці ў амаль роўную паверхню. Паважаныя аматары язды па бездарожжы, навошта вам Мудранер, Сноуранер ці іншы трак-сімулятары, калі ёсць Кадзіма Ранер. Выбор, канешне, невялікі, хацелася б нейкіх розных машынак. Пад канец гульні іх параскідана геймерамі паўсюль. Розных колераў, бяры якую хочаш. Так што потым рэдка будуць сітуацыі, што ты нагружаны як нейкі насельшчык з рынка ў Індыі. Часцей проста на чымсьці едзеш, а на пачатку прыйдзецца пацягаць. Кадзіма хацеў стварыць вось гэту сетку людзей, што дапамагаюць адно аднаму. Ніхто не замінае вам не карыстацца чужой дапамогай. Калі ласка, але ці праяўленне слабасці атрымаць дапамогу і сказаць за гэта дзякуй. Я задумаўся і сапраўды, наколькі бы складаней выйшла праходжанне, каб не ўсе тыя дапаможныя ад іншых геймераў рэчы. Напэўна, тым, хто гуляў у піраткі, было вельмі складана. Генератары, пакінуты транспарт, парасоны ад дажджу, паштаматы, перакідныя масты праз прорву. Частку бы прыйшлося ставіць самому, недзе цягнуць груз на нагах. Карацей, пэўна, зрабілася лягчэй і ёсць за што дзякаваць. Можна, канешне, закрыцца ў сабе, узваліўшы гэты груз як у пераносным, так і літаральным сэнсе і цягнуць аднаму праз турботы і снежныя завеі. І сетку мы ствараем па сюжэце, дапамога, ідэі яднання і аднаўлення сувязяў паміж людзьмі нават у адрыве, як прадказанне ковіду і яго наступстваў для грамадства. Дзе ўсе сядзелі па хатах, адчувалі сваю самотнасць, неўтульнасць і шукалі новыя шляхі да таго, каб хоць як быць разам. І ў нашым свеце кур'еры таксама ў той ковідны час узвалілі на плечы дастаўкі усяго ад усіх і ўсім. Вось вам і геній. Сюжэт, канешне, тут ёсць. З размахам, з апакаліпсісам, не раз падрыхтуюць для геймераў вау-момант, што здзівіць. Ёсць і наіўнага крынжа, не без гэтага. Можа быць, гэта нават нейкі сцёб ад аўтара. Кадзіма любіць дадаваць шмат разнастайнага ў гульні і убачыць зусім неадпаведны сеттынгу геймплей ці момант тут можна, бо ну вось ён так хоча. Гульня як спадабалася многім, так і шмат хто яе лічыць нуднай, душнай ці яшчэ якой. Гэта ўсё бакі яе медытатыўнасці. Бо, ну паверце, столькі бегаць па прыродзе, туды-сюды, караскацца, спускацца, шукаць брод можна толькі, калі такое падабаецца. Лічу, што вызначыць, ці спадабаецца яна вам, ці не трэба і намагацца можна за першыя 1,5 гадзіны. Калі вы ідзеце ў першую квеставую дастаўку да крэматорыя па зялёным полі, уключаецца трэк гурта Low Roar і вы нічога не адчуеце, тады можаце вырубаць. Бо гульня больш падобна на запрашэнне аўтара ў свой унутраны свет, і вам ён павінен зрэзаніваць. Справа не ў тым, што вы не такі, ці геній занадта геніяльны. Гэта выключна справа густу. Зловіце кайф ад шпацараў пад спакойны музон праз маляўнічыя мясціны, гульня ваша. Не хапае хуткасці і падзей на квадратную хвіліну геймплея, пэўна, не сюды. А яшчэ паўгадзінныя кат-сцэны, бо Хідеа, як мы высветлілі, то яшчэ аматар кіно, і з часам гэта апантанасць выйсці за межы гульні і кіно, аб'яднаць у нешта непаўторна новае, толькі расце, пра што сведчаць яго новыя праекты. Пра гэта ў наступнай главе. Разам з кат-сцэнамі заўсёды трывалы стан нічога неразумення. З часам, канешне, нам усё растасуюць, але ж і трэба на гэта не меней як за 40 гадзін. Гэта калі вы будзеце мала звяртаць увагу на ўсё, што адбываецца па-за асноўным сюжэтам. Зверху на ўсё кладзецца, вось тут трэба абавязкова адзначыць проста шыкоўны саундтрэк. Асноўны эмбіент, як я здолеў вызначыць жанр са сваімі звышнатуральнымі здольнасцямі ў музыкальнай сферы, настолькі шчыльна ўплецены ў атмасферу гульні, што складае яе важную частку. Гурт Low Roar для перадачы асобнага настрою цяпер у маёй бібліятэцы Spotify разам з Sia Power, што напісалі Boss
аўтарскія кампазіцыі для дыска Elysium. І тыя, хто хаяць яе за нудату і духату, таксама маюць рацыю, бо калі вам не зайшла створаная атмасфера пустога свету, амаль што дзікага, з гэтай музыкай, пейзажамі і руплівай хадой самотнага кур'ера праз паля, горы і рэкі, яна не будзе выглядаць інакш, як нудная хадзілка. Так бы мовіць, тое, што застаецца ў сухім астатку, калі збросіць усё з любоўю, апранутае на гэты шкілет Кадзімай. Нават калі пераадолець першае раздражненне, вам хутчэй за ўсё будзе цяжка выконваць гэту руціну і зразумець, навошта чалавек выбірае максімальна аддалены пункт неабавязковай дастаўкі, збірае ўсе магчымыя заказы па шляху і выпраўляецца ў дарогу. Ці чаму пасля чарговага абяцання больш не браць кінуты нейкім кур'ерам груз, мацюкнуцца, зноў адхіліцца ад маршрута, бо не магу я глядзець, як ён там самотна ляжыць на горным схіле. Ёсць гульні, у якіх дзіўны сюжэт. Ёсць гульні, дзе распрацоўшчыкі дадалі дзіўныя геймплейныя рашэнні. Ёсць гульні, дзе дызайнеры намагаліся вылучыць свой праект за конт візуалу. А ёсць Death Stranding, у якой, як мне падаецца, дзіўна цалкам усё. Гульню збіралі літаральна з нуля, прыдумваючы кожную яе частку так, каб гэта было нешта новае, а не проста дадаючы ўпрыгожванні набачанае намі 300 разоў. Гэта 100% новы досвед для геймера, нават калі вы шмат у што гулялі, а вось спадабаецца вам гэта ці не, паўтаруся, залежыць не ад нейкіх там інтэлектуальных здольнасцяў, геніяльнасці, ці вы там тонкай душэўнай арганізацыі, а ад густу, ці падабаецца такая музыка, ці натхняюць такія краявіды, ці ўмееце вы запавольвацца па жыцці і аддацца метадычнасці назірання. Але тое, што ў такое вы не гулялі, і гэта нешта адрознае ад звычайнага, факт. Яна выглядае прыгожа на свой 19 год, адзінае, што вада месцамі, канешне, не дацягвае да агульнай якасці. Справа відавочна ў рухавіку Decima Engine, на якім рабілася тая ж яскравая Horizon. Ёсць простая версія гульні, першая, якую нават многія паспелі бясплатна ўхапіць, а ёсць рэжысёрская Director Cut, расшыраная, і падобна, што яна толькі зараз і прадаецца. Я бы ўсё ж параіў паспрабаваць, бо, можа, і ўнутры вас спіць той самы кур'ер. Death Stranding і на сёння з'яўляецца адзінай гульнёй Kojima Production. Прадалі добра, там на 22 год было каля 10 мільёнаў копій, так што можна спакойна займацца творчасцю. Ды я думаю, што якія бы грошы не спатрэбіліся Кадзіме, зараз шматлікія інвестары гатовы да яго далучыцца па першым запыце, нават на самыя рызыкоўныя праекты. Зразумела, што распрацоўка другой часткі Death Stranding, дарэчы, на тым жа рухавіку, імаверна, толькі даробленым, ішла поўным ходам. І цяпер мы маем нават трейлер на тыя же 9 хвілін. Зорны акцёрскі састаў папаўняецца новымі імёнамі, да праекта далучыўся, напрыклад, Джордж Міллер, рэжысёр «Шалёнага Макса», а вось Матса Мікельсена імаверна няма. Хаця падобны да яго голас на пару секунд з'яўляўся ў першым анонсе. Новая, вялікая, яшчэ больш уражваючая. Гэта са слоў таго ж галоўнага героя Нормана Ридуса. Чакаць будзем ажно да 25-го года, калі геній не вырашыць інакш. Бо, як я паўтараю ўжо пэўна, у трэці раз Хідэо вялікі аматар кіно і гульняў, што намагаецца гэта ўсё спалучыць разам на нейкім новым для ўсіх узроўні. Праектуе нешта пакуль зусім незразумелае, гэта OD, у якім прымаюць удзел зноў жа сапраўдныя вядомыя акцёры. Што нам чакаць, мы не разумеем. І не разумее, падаецца, сам аўтар, бо, не хаваючы хвалявання, гаворыць, што перажывае, як прыме публіка яго новае бачанне. Ну і другі праект, што цалкам лагічна выцякае з яго вялікай творчай дзейнасці на працягу дзясяткаў гадоў. Ён не можа ніяк выкінуць са свайго сэрца серыю Metal Gear, на якую аддаў столькі энергіі, ідэй ды здароўя. А тое, што правы на яе засталіся ў Konami, думаю, робіць яму балюча. Таму і ён анансаваў нешта цалкам новае пра шпіёнаў Фізінт і зрабіў гэта ў адным з павільёнаў Columbia Pictures, так што і тут нам, імаверна, трэба чакаць мала што ўсе нерэалізаваныя ідэі з Metal Gear, бо і тады Кадзіма, хоць і меў вялікую вольніцу як галоўны распрацоўшчык, усё ж быў абмежаваны ўладай Konami. А і ў спалучэнні з прафесіяналамі адной з найбуйнейшых кінавытворчых кампаній, я думаю, Хідэа атрымае магчымасці здзейсніць свае найбуйнейшыя маштабныя ідэі. Чакаць гэтага ўсяго, пэўна, варта, бо нават калі нешта і не атрымаецца,
ці не спадабаецца, але глядзець на працу натхняльна пантаннага творчасцю чалавека адно задавальненне. З такіх віхораў энергіі нават мо з прабеламі і няўдалымі спробамі, але выходзяць выдатныя рэчы, што застаюцца ў памяці людзей на доўгія гады. Мне ўвогуле падаецца, што сваю магнум опус Кадзіма яшчэ не стварыў, і зараз ён знаходзіцца якраз на скрыжаванні. Ці ў месцы, часе, сілы і магчымасці, дзе ён нарэшце можа разгарнуць сваю фантазію разам з жыццёвым і творчым досведам, таленавітымі людзьмі побач, без абмежаванняў і багатым авансам ад супольнасці выпусціць усіх сваіх творчых дэманаў на нас. Я не быў шакаваны Death Stranding, але прыемна ўражаны прыадчыненымі дзверцамі душы аўтара, праз якія ён падзяліўся з намі сваім бачаннем свету. І часцей звяртаў увагу не на геймплей, а на свае пачуцці гульні, як я з ёю рэзанірую. Нібыта з добрым кіно, у якім ты глядзіш і саму гісторыю, і бачыш у колерах эмоцыі і пачуцці рэжысёра. Той жа другі Death Stranding па відэа будзе напоўнены ў разы больш красамоўнымі краявідамі, пустыннымі барханамі ды горы, што ўражваюць. Гэта мы чакаем. Дзякуй вялікі вам за ўвагу, дзякуй велізарным спонсарам з Патрэона, YouTube, што даеце мне магчымасць і час праходзіць такія праекты і рабіць для вас відэа, мець магчымасць займацца творчасцю і не быць заціснутым у рамкі умоў. Я, канешне, не Кадзіма, але разумею, як цяжка бывае рабіць нешта на астатках энергіі пасля працоўных дзён і тыдняў. І вы, магчыма, нават не ўяўляеце, як шмат вы ўсе для мяне робіце, таму я намагаюся дзякаваць і рабіць для вас яшчэ больш. З вами быў Рудзі. Усіх абдымаю і да новых сустрэч.